і за ім. Манаства на Беларусі. Пахвален Єсус Христос. Вітаем у нашай студыі нашага новага госця, отца Анджея Юхневіча з кангрэгацыі місіянераў Аблатаў Безаганнай Марыі Панны. Ехалі і наконец прыехалі. Так, вельмі прыемна. Дзякуй вялікі. Ну, па-першае, напэўна, такое першае пытанне. Скажыце, калі ласка, увогуле, што азначае слова аблаты? Сама назва місіянеры Аблаты Безаганнай Марыі азначае ахвяраваны. З лацінскай мовы облатус гэта значыць ахвяраваны. І гэта значыць уся назва, што місіянер ахвяраваны Безаганнай Марыі. Конечно, адразу мы так не называліся. Гісторыя такая была, што калі наш заснавальнік, які дзейнічаў ва Францыі, на пачатку засноўваючы місіянераў, назваў іх місіянерамі Правансіі, таму што в гэтым рэгіёне французскім яны наогул і дзейнічалі. Але потым трэба было зацвярджэнне сталіцы апостальскай, з чым ён звярнуўся і таксама атрымаў такую назву місіянеры ахвяраваны Аблаты Безаганнай Марыі. Такое вельмі жаночая назва. Ну так, нават адзін з нашых генералаў, каментируючы нашы канстытуцыі рэгулы, нават бачыў такім вобразам, што аблат гэта прысутнасць Марыі ў сучасным свеце, нават такім чынам. Айцец, такая яскравая постаць, як ваш заснавальнік Яўген де Мазано, гэта такія постаці ў касцёле ўзнікаюць тады, калі найбольш патрэбна, так? І як вы думаеце, на вашу думку, раскажыце, калі ласка, гісторыю вашага заснавальніка, а таксама скажыце, чаму менавіта тады, на вашу думку, у 19 стагоддзі была патрэбна такая асабовасць у касцёле? Ну, Пан Бог ёсць тым, хто кліча, правда? То есть, спаглядаючы на всю гісторыю, менавіта в гэтым моманце это была рэвалюцыя французская, которая адбывалася на той зямлі і которая нішчыла все, што звязана з касцёлам, з рэлігіяй. Яўген де Мазано сам выводзіўся з шляхетнага роду де Мазано, і яго бацька займаў высокі пасад высокі в сваім горадзе Экс-ан-Праванс, быў адказнай асобай. І калі распачалася рэвалюцыя французская, ён, бацька, разам з сям'ёй быў вымушаны эміграваць. І эмігравалі в Італію, канчаткова на Сіцыліі, і іхні род страціў ўсё. То есть, можна всю маёмасць была адабрана ім. Аднак жа, калі ён мае 10 год, спатыкае ў сваім жыцці святара Дон Бартоло Дзінеллі, такі італьянскі святар, который жыў насупраць, мелі супольнае акно, можна сказаць, адзін на другога. І ён некалі заўважыў, Дон Бартоло Дзінеллі заўважыў гэта юнака, который, можна сказаць, бездзельнічае, не мае нічога да працы. І ён взяў яго пад сваю апеку і, можна сказаць, нават паклаў яму план дня, як мае функцыяніраваць, як мае жыць гэты малады чалавек. І пасля шмат гадоў, калі ён ужо стаў святаром, і ён в гэтым ужо бачыў момант, калі Пан Бог засейвае зерне в яго сэрца. Аднак жа потым, як это бывае ў свеце, моладзь, яна адыходзіць в свет славы, бо хоча вярнуцца ва Францыю, вяртаецца, хоча вярнуць сваё добрае імя де Мазано, каб гэта все маёмасць таксама была вернута. Маючы 18-20 год вяртаюцца ва Францыю, там вдаецца в гэты арыстакратычны свет. І так яго жыццё, можна сказаць, працякае аж да моманту, калі 1807 годзе падчас Вялікай Пятніцы ён удзельнічае в літургіі Вялікай Пятніцы. І там, калі святар адкрывае крыж Езуса Хрыста, малады Яўген
спазнае глыбокае дакраненне любові пана Бога. Ён ніколі не быў супраць пана Бога, ён ніколі не быў далёка ад Бога, заўсёды быў харытатыўны, то есть дзейнічаў для людзей, дапамагаў. Аднак жа в гэтым моманце ён зразумеў, што хоча всё аддаць пану Езусу, который для яго всё аддаў. І называў пазней сябе пасля гэтага досведу, што ён, Яўген де Мазыно, ёсць грэшнікам, але умілаваным праз пана Бога. Это быў такі глыбокі досвед, который он праз всё жыццё, пасля як святар ужо і біскуп, ён хацеў перадаць гэты досвед Езуса Хрыста іншым людзям, каб яны таксама яго гэтым чынам пазналі. І таму кожнаму місіянеру дае Яўген де Мазыно крыж, который мае быць, як потым скажа, як бы пісьмом, который піша пан Бог да чалавека. То есть святар, кожны місіянер аблат мае з сабою ад шлюба вічыстых менавіта такі крыж, который ёсць знакам прыналежнасці да нашай супольнасці. І гэта не ёсць толькі на момант паслух, але гэта ёсць частка наша адзення, апранення. То есть так выглядае місіянер аблат. І гэта было звязана менавіта з тым момантам, калі у вашым строі законным гэта было заўсёды так? Есть такая гісторыя, што ввогуле тады місіянеры, которые праводзілі місіі святыя, яны мелі з сабою крыжы. І так маем сёння, напрыклад, у рэдэмтарыстаў, у іншых тоже ордзены ёсць. То есть яны маюць як частку свайго апранення. Але, напрыклад, ксяндзы рэдэмтарыста апранаюць на час святых місій, а нармальна не носяць. А Яўген де Мазыно вельмі настойліва даручаў, каб кожны насіў гэты крыж, бо гэта не ёсць дабавка, толькі гэта ёсць частка наша хабіту, наша адзення манашскае. Так што такім чынам. Всю гісторыю, не думаю, хіба тут еще на некалькі частак бы трэба раскладаць, але тым не менш часам ёсць так, што нараджаецца супольнасць. То есть Яўген де Мазыно вяртаецца ўжо як малады святар в Экс-ан-Прованс, і там все, конечно, в жаху былі, но цяпер каму он забере парафію? Бо прыехал арыстакрат де Мазыно, каго здвіне з месца. Аднак жа ён не пайшоў ні на якую парафію, такі пайшоў на вуліцу. Менавіта там было шмат дзяцей, шмат сірот, которымі распачаў займацца, ствараў для іх такую супольнасць, асоцыяцыю, которая выглядала трохі як ужо манастыр, як новіцят, як пастулат. То есть гэта паступова прымаў да гэтай супольнасці. І з часам, калі ён ужо быў забраны як біскуп, гэта было каля 300 чалавек, юнакоў, которые стваралі гэтую супольнасць, канкрэтна для моладзі. У тыя часы, напэўна, такая дзейснасць у касцёле вызывала такі... Зайздрасць. Так, і таму, калі гэта пачалі святары выказваць гучна, так, то в той момант Яўген наказаў, напрыклад, такую справу. Вы прыходзіце да мяне, удзельнічаеце на мшы святой, але пасля вяртаецеся в свае парафіі і там таксама удзельнічаеце актыўна в мшах святых. Гэта як бы такім чынам, думаю, не то, што ён выцягваў з парафіі, але таксама вучыў быць в сваіх парафіях такім чынам. І таксама ўлада на гэта трошкі крыва глядзела. Тым не менш, асабіста гэта быў важны момант, досвед для Яўгена де Мазыно, таму што калі адбываліся войны напалеонаўскія, в Экс-ан-Прованс, в Марсель прыбывалі в порт шмат ахвяраў войнаў, которые былі забраныя з войнаў жаўнераў, і гэтыя жаўнеры захварэлі на тиф. І менавіта Яўген хадзіў да гэтых людзей і спавядаў іх, бо это было аўстрыйскія наогул войскі каталікі, і ён хадзіў іх спавядаць. І пасля гэтага ён сам захварэў. І была такая сітуацыя, што ён ужо быў блізкі смерці, але моладзь з гэтай асоцыяцыі супольнасці арганізавала няспынную адарацыю в інтэнцыі аздараўлення, і ён выздаравеў. І менавіта тады зразумеў, што каб дзейнічаць, яму патрэбная супольнасць.
І першыя аблаты выводзіліся з гэтых юнакоў, которые былі в гэтых ягонай супольнасці маладзёвай. Першы аблат, тоже былі іншыя, але вот сярод таксама першых былі таксама ті найбольш энергічныя такія жвавыя місіянеры. Ну і так паўстала першая супольнасць. Ёсць яшчэ вельмі такі цікавостка, што калі ён вучыўся ў семінарыі, так што ён яшчэ калі быў клерыкам, займаў якусь пасаду ў семінары. Ну, там яго выбралі, бо гэта былі такія складаныя часы. Думаю, заўсёды ў гісторыі нашай складаныя часы. Тым не менш, знаходзіў спосаб дзеля дзейнічання, таму што в той час папа рымскі быў вязнем Наполеона. І кардыналы, як знак супраціву, яны хадзілі не в пурпуры, толькі ў чорных сутанах, ім запрет был таксама, але это была форма пратэсту. І Еўген де Мазено быў як клерык пасрэднікам паміж кардыналамі і папам рымскім. Таму, калі ён ўжо звярнуўся до Рым аб зацвярджэнні ордэну, ён ужо быў вядомы там. То есть ён дзейнічаў, можна сказаць, такой канспірацыі свае часова. Но і гэта была такая вернасць касцёлу. Наогул, можна так сказаць, тыя, хто прыналежалі да гэтай супольнасці внутрі семінарыі, яны былі радыкаламі вернымі касцёлу. І тым больш ён пайшоў в семінарыю, паступіў в Парыжы, Святое Сульпіцыя, которая менавіта была звязана з таким авангардой в касцёле, то есть верности Рыму, верности папы рымскому, то есть не либералов, только вот именно верности, и которые не поддаліся таксама ўлады Наполеона. Это, он был такі досыць вельмі выразны, чёткі, да, выразны чалавек. Да. І як пачынаецца сваё жыццё новая супольнасць, менавіта калі прыходзяць ужо першыя браты, пачынаюць свой навіцат, дзе і як распачынаюць сваё служэнне менавіта? Першая рэчаіснасць это звязана з Экс-эн-Прованс. Так. Яны менавіта Еўген де Мазено стары манастыр, уже пакінуты манастыр сестёр кармелітанак, который пуставаў. І менавіта выбраў сабе гэтае месца дзеля таго, каб там пачала жыць першая супольнасць. Выбірае сабе тых, хто хоча быць разам з ім, то есть аставіць парафіі, а быць толькі дзеля таго, каб абвяшчаць Евангелие Езуса Христа, праводзіць місіі святыя. В той час місіі святыя, это тыдзень, у нас сёння тыдзень аднаўлення парафіі, тады это было 2-3 месяцы праведзеныя ў парафіі. Яны праводзіліся па ўсёй Францыі, але мелі наогул палітычную мэту. То есть, заахвоціць людзей дзеля таго, каб быць верным рэлігіі, касцёлу, але таксама каралю. Еўген де Мазено входзіць в гэтую плынь дзеля таго, каб абвяшчаць выключна Езуса Христа. І робіць гэта мовай, которая горшыла іншых, бо не кажа па-французскі, толькі прамаўляе на правансальскім дыялекце, правансальскай мове. Яго няня была той, хто размаўляла правансальскім, таму ён ведаў яе. І яго навукі слухалі не арыстакраты, толькі людзі простыя, гэта убогія, працаўнікі, прыслуга, которая прыходзіла в 6 раніцы, в 7 раніцы. І іхняя мова была настолькі важная і пацягваючая, што людзі напаўнялі касцёл і стаялі на вуліцы. Тады не было мегафонаў. І калі трэба было слухаць навуку, тыя, хто пачуў, выходзілі, заменьваліся з тымі, хто быў у сярэдзіне касцёла. Да? То есть тыя слухалі яшчэ раз навуку. Ну і ён навучаў проста пра каштоўнасць чалавека. Пра каштоўнасць чалавека, што для свету вы ёсць ніхто, а для Езуса Христа вы ёсць сынамі Бога, вы ёсць братамі і сёстрамі.
Так? То есть ён паказваў каштоўнасць кожнага чалавека, не? І то Езуса Хрыста абвяшчаў сапраўды укрыжаванага. Карысталіся на той час магчымымі сродкамі, ну як это сказаць, такімі, каб парушыць сэрцы. Напрыклад, адным з частак было тое в місіях святых, што запрашаючы на святыя місіі, Яўген де Мазено в сутанне апранаў на шыю ланцуг, браў на спіну, на плечы крыж, ішоў басіком праз мясцовасці і запрашаў людзей на місіі святыя. Такім чынам. І да абеда яны абвяшчалі навукі, таксама спавядалі, это было шматлікія натоўпы людзей, а пасля абеда наведвалі людзей па дамах. Таму яны ведалі, чым жывуць людзі, і таксама аб чым казаць на катэхезах, на пропаведзях. Не? То есть это так выглядала штодзённасць. Наведалі хворых, наведвалі тых патрабуючых убогіх. Так. Ну, паколькі ваша кангрэгацыя з'яўляецца місійнай, так, то місія ўвогуле Яўген де Мазено першых супольнасцях, з якой краіны альбо з якога месца распачалася гэта місія? Першая місія это была Канада і Шрі-Ланка, Цейлон. От якби туди накіровує Яўген де Мазено, вже будучи як заснавальник і біскуп, до його звертається біскуп з Канади, з Монреаля, менавіта з просьбай, каб дав місіянераў на канадскую зямлю. Туды, где людзі спаўляюць лес па рэках, там просто шмат гэтых людзей, которые без душпастырства. І першую супольнасць Яўген де Мазено высылае туды, хоць нас было не шмат, жменька зусім каля 40. І высылае, цяпер уже не буду придумаць, каля 5 чалавек туды высылае. То есть рызыкуе. То есть, ну, але дзякуючы гэтаму наступила вялікая экспансія. То есть гэта было прароцкае дзеянне і такой вплыў Духа Святога, якім кіраваўся Яўген де Мазено, адвага ягоная, які дазваляе выязджаць місіянерам. Яны едуць туды, едуць на Цейлон таксама, і гэта потым Англія, Ірландыя туды накіроўваюцца. І так пачынае ўжо быць наша супольнасць не французская, а міжнародная і міжкантынентальная, можна так сказаць. І сёння місіянеры знаходзяцца в 70 краінах па ўсім свеце, ва ўсіх кантынентах. А колькасна, колькі вас на сённяшні Цяпер дзень? уже каля 3000 нас ёсць, да, то есть калі так. Было 4 з хвосцікам, трохі меней. Канада ёсць месцам, дзе як бы трохі зварачваецца місіянеры аблаты. Там была экспансія, там нават рэгіёны і вуліцы былі называныя ад імён місіянераў аблатаў. Першыя біскупы канадскія на поўначы Канады гэта былі аблаты. Менавіта там прызначаныя папам рымскім. Так. Ну, прыязджаючы ў такія краіны, яны, напэўна, неслі не толькі Слова Божие і Евангелие, гэта першаснае, але таксама, напэўна, якуюсь адукацыю ў тыя часы. Адукацыю і таксама ўдзельнічалі в жыцці штодзённым гэтых людзей. Так? Пры засноўванні новых гарадоў, напрыклад, пры працы, я не ведаю, як это правильно называется, это спуск дроваў, бярвенне, это все по вадзе, таксама ўдзельнічалі аблаты і працавалі. Пры этом наогул найчасцей это былі браты аблаты, якія працавалі фізычна таксама такім чынам. Не? Так што это была евангелізацыя не толькі на амбоне з вышыні, але таксама і в штодзённай працы сведчанне пра Езуса Хрыста. Это было двухбаковае, двухнапрамках. Ну, гэта вельмі цікава, што вы кажаце, што маеце ў сваіх супольнасцях не толькі айцоў, святароў, а таксама братоў. Раскажыце, калі ласка, колькасна, якая розніца, і што робяць браты ў такім В данный момент ёсць нашмат менш братоў. Не знаю, можна сказаць, што 30%
30% это есть браты, так, а ўжо астатнія 70 это ёсць прыкладна кажу, это уже статыстык цяпер не правяраў, але в тым значэнні, што меншасць братоў. Наша кангрэгацыя як супольнасць яна ёсць святарская, клерыцкая так звана, то есть не монахі в том значэнні, што браты монахі, толькі айцы в асноўным, але Яўген де Мазено ад самого пачатку бачыў патрэбу братоў. Ён меў як свайго слугу асабіста як святар, то можна сказаць слуга быў як арыстакрат меў, но есть такая была сітуацыя, што ён меў бывшага цыстэрса, который, як монастыры Францыі былі зачынены, ён вёў цыстэрскае жыццё, то есть манаскае даслоўна жыццё, але быў як ужо па-светску в свеце. І ад яго таксама пачалася вот это у Яўгена де Мазено прыклад, што трэба быць руплівым і вот именно сістэматычнасць. І адначасова ён бачыў патрэбу, што святару таксама патрэбная дапамога такая практычная братоў. Ён прапанаваў этому свайму слугу, каб стаў братам аблатам, але ён адмовіўся. І калі паявіліся супольнасці цыстэрскія нанова ва Францыі, ён далучае да адной з супольнасцей гэты брат, так, і там ужо астаецца. Ну, а ў нас паявляецца як бы новая плынь, таксама частка раўнапраўная, да, частка місіянераў, місіянеры браты. Гэта каб зразумець, што это не столькі прыслуга святароў, толькі раўнапраўныя монахі. Толькі пакліканне в пакліканні адбываецца. Так? То есть я пакліканы быць місіянерам-аблатам Безаганнай Марыі, але в гэтым пакліканні ёсць яшчэ наступная частка. Цяпер, ці я буду служыць святарскай паслугай, ці я буду служыць як брат-монах. Это ўжо можна сказаць, што второстепенная. Таму для аблата першая ёсць так званая аблацыя, чылі гэта значыць шлюбы, которые я складаю. Першыя шлюбы манаскія, яны ёсць найперш, а з таго вынікае ўжо наступнае, як я буду служыць у касцёле. Ці як святар, ці як брат-монах. Это ўжо распазнаецца каждый індывідуальна. Так. Айцец, скажыце, так цяпер падумала, што менавіта маеце так вельмі блізкія стасункі, можа, ваша кангрэгацыя звязана з Найсвяцейшай Паннай Марыі. Чаму Яўген де Мазено выбірае менавіта такую вялікую заступніцу? Шчыра сказаўшы, ён нават не выбраў яе. Это была такая гісторыя, што ён ехаў в Рым, сабраўшы все как бы дакументы неабходныя, напісаўшы канстытуцыі рэгулы, і затытулавана была кангрэгацыя інакш. Было місіянеры аблаты святого Кареля. Святого Кареля. І вот именно потому, што Яўген де Мазено меў імя Кароль Антоні Яўген де Мазено. То есть у них тады так называется. І ўсе аблаты як супольнасць настойвалі, каб гэты ахоўнік ягоны быў тытулам таксама нашай кангрэгацыі. І калі ён паехаў в Рым, сустрэўся з папам рымскім, меў аўдыенцыю, растлумачыў асабіста. Том это вся гісторыя ў сваім штодзённіку запісвае, гэта як адбывалася, все вельмі барвна, вельмі калярова. І менавіта папа яго прымае асабіста, тэт-а-тэт размаўляюць асобна без нікога. І потым папа рымскі, пачуўшы, што робіць гэты орден, кангрэгацыя наша, якія планы, якія візія заснавальніка, папа рымскі прыказаў, можна сказаць, што я хачу, каб яно заіснавала. Такія словы меў сказаць папа Леон XIII. Я хачу, каб яно заіснавала. Ну і пачынае існаваць яно менавіта пад назвай місіянеры аблаты Безаганнай Марыі. Такую назву даў папа рымскі. І в той час гэта была зноў-такі авангарда, бо это было свежа зацверджаны догма пра беззаганнае зачацце Марыі, і тут ужо гэта імя. І калі папа рымскі пытаў яшчэ, ці гэта зацвердзіць, бо он пытаў акульнікам такім спецыяльным лістом да ўсіх біскупаў усяго касцёла, то Яўген де Мазено напісаў такое
палымянае пісьмо, што яго апублікавалі як вводзіны да гэтага дакументу папскага, потым в першым выданні. Не? То есть Евген де Мазуно вельмі рупліва ушаноўваў Маці Божую паўсюль, дзе толькі мог. І асабліва потым, калі атрымаў гэтую назву, то ён без дыскусіі, без дыялогу з супольнасцю папросту гэта учыніў. Але ён напісаў потым палымянае пісьмо, што як мы маглі раней не дадумацца да гэтага. І сказаў, што гэта ж пашпарт в неба. Гэта імя, і кажа, што трэба нам маліцца, каб мы жылі так, каб быць дастойнымі гэта вялікага імя. То есть ахвяраваны безаганнай Марыі. Ну і так распачалося місіянеры аблаты безаганнай Марыі ва ўсім касцёле. Ну, можам сказаць, што так Марыя сама выбрала сабе. Так, даслоўна, дала папу рымскую такое натхненне, которое, памкненне дала, і так мы і заіснавалі. Вельмі цікава. Слухайце, але з'яўляецеся місійным і сказалі, што працуеце ў 72 краінах, так? То дзе найдалей вашай місіі могуць быць? Паўсюль. Ну, в якіх краінах такіх вельмі? Так, то есть, на ўсіх кантынентах. Так, гледзячы на поўнач, напрыклад, місіянеры аблаты, где, напрыклад, святароў дыяцэзій, которая мае паверхню, я цяпер не буду абманваць, яна некалькі Польшч, так, для параўнання. Наша краіна, наш отец Аблат Марек, ён мае парафію, якая мае даўжыню 800 кілометраў. Ён лятае самалётам да сваіх парафіян. То есть гэта таксама займае, то есть на найбольш паўночныя часткі, дзе там сапраўды ёсць вечная мэрзлата, і найбольш экватары і Афрыка, таксама Лесото, там наш адзін з благаславлёных першай місіі, адзін з благаславленых отцоў, Юзеф Жерар, тоже таксама працаваў там. То есть місіянеры там, дзе можна пальцам ткнуць на карце, там можна знайсці. Амерыка Лацінская таксама вельмі прыгожая дзейнасць. Афрыка, так вельмі Аўстралія, Кітай нават тут і в Хонг-Конгу нашы отцы ёсць. То есть як бы паўсюль, на ўсім свеце, Отец, а што такое выружняе, напрыклад, аблатаў у такой дзейнасці ў касцёле? Если я буду хвастацца, нескромно, правда? Хвастайце, там вас паклікалі хвастацца. Так, нет, тым не менш, я скажу так, што кажуць людзі, як даходзіць до нас рэха нейкая, так? Перш за ўсё падкрэсліваюць блізкасць да людзей. То есть блізкасць да людзей, тое, што мы блізка людзей. І думаю, гэта нас адрознівае. Прабыванне і, напрыклад, як ужо згаданы этот Юзеф Жерар, мне вельмі спадабалася яго разважанне, ён таксама дзённікі, хіба это было тыпова тады пісаць дзённікі свае штодзённа, запісваць думкі. І ён напісаў, што выяўляе сабе менавіта такім місіянер аблата, што ён ёсць чалавекам, который прабывае ва ўсім, што датычыцца гэтых навакольных людзей. То есть ён актыўна ўдзельнічае в гэтым всім, цікавіцца. І думаю, што гэта ёсць характарыстычная рыса быць з людзьмі. Вось гэта. Але яшчэ праводзіце місіі. Місіі святыя, так. Это ўжо як бы дзейнасць наша. Так, зноў-такі, варта звярнуць увагу, я так хуценька. Першае наше пакліканне не ёсць дзействаваць, толькі ёсць ствараць супольнасць. І гэта першы ёсць напрамак. І заснавальнік вельмі на гэта настойваў. Не то, што дзействаваць, але перш стварыць супольнасць. І калі, напрыклад, нейкім чынам аблат аставаўся сам, нават на нейкі перыяд, час, то ён прымушваў, каб далі кагосьці яшчэ другога, каб ён не быў сам. Супольнасць. І з гэтага жыцця ўнутры супольнасці вынікала ўжо дзейнасць. Паміж іншымі, адно з вялікіх заданняў, которое даручыў Леон XIII святыя місіі.
адрадзіць веру в сэрцах, которые пагаслі. І гэта місіянеры да сённяшняга дня робяць. То есть асноўнае пакліканне гэта ёсць моладзь, так як быў пачатак Еўгена, і таксама місіі святыя. Ну а потом уже далучыліся санктуарыі марыйныя, так, кіраванне санктуарыямі, апека, душпастырства, пілігрымачны рух, так. Гэта ўсё в санктуарыях марыйных, ну і потым яшчэ парафіі. Ну, але не было гэта думкай Еўгена де Мазено. Першапачатковай, каб аблаты былі в парафіях. А, напрыклад, ці можа маеце якія-небудзь школы, якія праводзіць менавіта там аблаты праводзіць іх? Так, ну это за мяжой, так, то у нас як бы тут в наших межах Беларусі то нема, а за мяжой есть, напрыклад, ну, в Польшчы, так, ёсць каталіцкае так званае ліцэум, дзе пры манастыры аблатаў непасрэдна няма, што дырэктар ёсць аблат, але там вельмі цесна звязана. Наогул гэта ёсць, напрыклад, в Канадзе, нават ёсць не толькі школы, але універсітэт в Эдмонтон, універсітэт, который, ну, прыналежыць і першапачаткова быў заснаваны місіянерамі аблатамі. Там до сённяшняга дня выкладчыкамі таксама з'яўляюцца аблаты в этом універсітэце. Так, ну. Ну, яшчэ такое пытанне, можа нават не пытанне, але давайте пахвастаемся, што маеце вельмі такое, ну, несамавіта... Ну, я была просто в восторге ад вашага душпастырства Нініве. Можа, некалькі слоў пра гэта. Ну, гэты рух, супольнасць Нініве нарадзілася в Польшчы. Адзін з нашых айцоў яшчэ в часах семінарыі, ён ужо там у нас вакол семінарыі збіралася моладзь, і ён арганізоўваў іхнія дні засяроджанасці такія, где збіралася, ну, каля 100 чалавек моладзі, з наваколля з'язджаліся. І пасля ён пайшоў в Катовіце в Польшчы, в горадзе, дзе быў параф як вікары, і там, ну, появіліся такія актывісты, жадаючыя жыць харызматам Еўгенам де Мазено, яго спосаб меркавання, бачання свету, і не быць манахамі, але быць людзьмі светскімі, моладзю, але жыць ягоным харызматам. І вот яны заснавалі гэты рух Нініве, звязаны з гэтай гісторыяй прарока Йоны, который ідзе праз Нініву, абвяшчае, і Нініве навярталася, і сучасна Нініве гэта ўвесь свет. І от менавіта супольнасць моладзі праз шэраг год фарміруецца дзеля таго, каб быць місіянерамі в сучаснай Нініве. Там, дзе жывуць, там, дзе працуюць, дзе ёсць. Сёння супольнасць Нініве, она мае вельмі розныя напрамкі ўжо, да? То есть это не только просто хадзіць і абвяшчаць, але это ёсць розныя вельмі тактычныя, не ведаю, нейкія прылады, которые дапамагаюць гэта. І ёсць, напрыклад, такая прыстань под Люблінцам в Польшчы, где ёсць цэнтр гэтай Нінівы. Туды моладзь прыязджае на дні засяроджанасці. Ёсць так званыя валанцёры місійныя, которые выводзяцца з гэтай Нінівы і ездзяць па ўсім свеце. Таксама в Шуміліна на Беларусі прыязджалі да нас, дапамагалі праводзіць канікулы з Богам. Яны ездзілі і в Балівію, ведаю, што ездзілі, таксама в Малдавію праводзілі, на Украіну ездзяць, не? То есть, як бы такім вельмі актыўным місіянерскім чынам. Ёсць таксама Нініве на роварах, так? То есть, яны аб'язджаюць, едуць як экспедыцыя спецыяльна в найдальнейшыя куткі. Яны ўжо аб'ехалі всю Еўропу. І азіятычскую таксама часць, можна сказаць, туды ездзілі аж вершыну, это каля Іркутска, туды роварамі, это 8000 кілометраў, не? То есть, як бы, ну, таксама такім чынам евангелізіруюць, бо падчас дарогі чалавек адкрываецца, і потым ёсць размовы і так далее. І ёсць таксама ўжо маладыя юнакі, которые прыйшлі в супольнасць аблатаў з гэтых роварных экспедыцый, напрыклад, не? То есть, ну, так што гэта ёсць такі плён. Моладзь дзейнічае дзеля таго, каб занесці Езуса Хрыста сучаснаму свету, так. Ну, можа, вернемся сюды да нас, на Беларусь. Скажыце-ка, ласка, калі айцы аблаты прыйшлі на беларускіх землю працаваць і у якое месца Беларусі? З чаго распачалося ваш шлях? Так, місіянеры аблаты прыйшлі перад Другой сусветнай вайной.
Так, гэта ёсць там Брэшчына і Гродзеншчына, там пачаткі місіянераў. Прыйшла іх невялікая колькасць, здаецца мне 3 місіянеры, в тым ліку адзін брат, 2 місіянераў было 5, 2 місіянераў было в Лунінцы, там уже як бы, і Вашкевічах. Там адзін з нашых айцоў, айцец Новачык, атрымлівае парафію. Калі выбухла Другая светная вайна, паўцякалі айцы Адамскі, еще брат адзін уцяклі в Польшу, адышлі. Просто астаўся адзін айцец Новачык і адзін айцец Вільгельм Купш, который знаходзіўся на Піншчыне з партызанамі в лесах. Так як он быў лекарам, зубны врач і таксама парикмахер, то ён служыў гэтым чынам, не толькі як святар, але таксама і лечыў в лесе партызанаў найзвычайней. Отец Новачык весь час быў в Вашкевічах, калі выбухла Другая сусветная вайна, з часам в 43-м годзе фарміруецца польская армія пры Сталіне там в Москве, і ён патрабуе, жаўнеры патрабавалі капелана, святара каталіцкага. На ўсім прасторы Савецкага Саюза знішчылі ўсіх. Інфармацыя прайшла, што сярод партызанаў ёсць наш отец Вільгельм Купш, і спецыяльным самалётам, чартерным лётам, можна сказаць, яго завезлі в Москву, дзе назначылі капеланам польскай арміі пры Андерса пасля. І спачатку не было даверу сярод жаўнераў, бо думалі, што гэта падстаўны нейкі там, але потом пераканаліся. І разам з арміяй ўжо ён праз кантынент афрыканскі ён трапляе на захад Европы і там ужо астаецца. То есть такая гісторыя аднаго з гэтых аблатаў. А другі отец Новачык астаўся на землях беларускіх з тым, што яго забралі в лагерь на ссылку на Сібір, яго выслалі. Конечно, там канспірацыя проціў Савецкага Саюза. І ён пасля смерці Сталіна вяртаецца і в Новогрудок. І там ёсць до 84 года. Гэта паследні аблат, который быў пасля вайны, прорва гэтыя гады. І в 92-м годзе прыязджае отец Янджэйчак, Казіміш Янджэйчак на Гродзеншчыну і акуратна трапляе в маю парафію. І там як бы я з ім знаёмлюся. І гэта ёсць першы аблат, который пасля отца Новачыка прыехаў на пастаянна сюды. Потом добавляюцца іншыя айцы, ну і так, што можна сказаць, в гісторыі от 90-го года то 12 аблатаў прайшло праз Беларусь. А ў якіх месцавосцях працуеце? Сёння гэта Селіванаўцы на Гродзеншчыне, пад Гродном, 25 кілометраў парафія ад Гродна, в Мінску самім, так, то есть на Зелёны Луг, тут будуецца касцёл, вельмі энергічная парафія і аблаты, но і в Шуміліна на Віцебшчыне, паміж Полацкам, Віцебскам ёсць такая мясцовая Шуміліна, і там ёсць санктуарыю Маці Божай Фацімскай, дзе я знаходжуся разам з отцом Дмітріем там вдваём. Так. А колькі менавіта беларускіх святароў, якія былі пакліканы менавіта з гэтай зямлі? В дадзены момант ёсць 3 отцы аблата і адзін клерік в семінарі нашай, так, Яўген, таксама як заснавальнік наш. Так што вот мясцовых, можна так сказаць, 3 і еще адзін в дарозе, так што так. Ну і можа самае папулярнае пытанне, як гэты шлях аблатаў спаткаўся з вашым шляхам? Як вы знайшлі менавіта гэтае пакліканне да аблатаў і што захапіла вас у гэтай кангрэгацыі? Шчыра сказаўшы, калі мяне захапіла, то я яшчэ не адрозніваў місіянер, не місіянер, для мяне быў святар. Як бы так. І то дакладней отец Казіміш, яго
асабовасць такая, бо ён сам доктар педагогікі, вельмі такі адкрыты, балбатлівы нават чалавек, можа, але вот это ягоная прыгажосць, і вельмі гэта мяне ўражвала, бо ён адрозніваўся ад іншых святароў. І я хацеў в душы сваёй, в марах, як юнак, быць святаром, а потым я ўжо хацеў быць святаром так, як ён. І калі я распачаў фарміраванне, это ўжо была ніжэйшая духовная семінарыя, то есть як бы средняя школа в Польшчы, то я толькі тады зразумеў, якое ёсць адрозненне паміж святаром дыцэзіяльным і місіянерам аблатам. Бо сутанна, ну, поясок і крыж, ну так, але то святар, і як бы не занадта адрозніваў. Але пасля прыйшло зразуменне. Так што гэта вот было в момант, калі ён прыйшоў в нашу парафію, меў тады 33 гады, энергічны, малады чалавек, ну і тады я міністрантам быў, регулярна пасля нават штодзённа хадзіў прыслугоўваць. Ну і мне вот хацелася быць. І пасля сталася так, што пасля 3 гадоў яго забралі в іншую парафію, а во мне прагненне асталася. І калі я закончыў базовую школу, 9 класаў, то я яму патэлефанаваў і сказаў: отец, вы когда-то там сказали мне, что калі вырасту, то могу ехать в Польшу. Я хочу вот именно вучыцца там і стаць святаром. Ну і он мне дапамог менавіта в эту школу і паступіць. Спачатку ніжэйшая семінарія, новіцыят год, і потым вышэйшая духовная семінарія. То вам было каля там 14? 15 год. І што бацькі на гэта? Не былі супраць. Не былі супраць, так. Ну, не былі супраць. Ну, цікава. Так што так. Але што асабліва вас, можа, так захапляе ў вашай супольнасці, у вашай духоўнасці? Што такое найбліжэйшае? Што найбліжэйшае? Ну, две, мне здаецца, справы. То, што кожны, думаю, аблат можа пацвердзіць і сказаць, што першае парушэнне, которое кажа «ідзі», гэта ёсць, конечно, Пан Бог, который показывае супольнасць, жыццё в супольнасці. То есть ты не адзінокі, не бойся, у тебя есть браты, которые ёсць з табою. І другое, гэта ёсць, напэўна, Марыя. Вот гэта две часткі. Я калі так калісьці раздумваў над сваім пакліканнем, як это все развівалася, заўсёды Маці Божая была прысутная. В Адамовичах, моей роднай парафіі, ёсць Маці Божая Ружанцовая. Праз все гады я быў пры ёй. Так і служыў, прыслугоўваў менавіта пры яе цудоўным абразе. Пасля былі Марковіцы, это санктуарыум Маці Божай Валадаркі Супакою. Так, королева, ее называют королева Куев, частки в Польsce. Это было 4 гады. На Святом Крыжы так само Маці Божия, ну, сама реліквія Крыжа Святого. И потом 6 лет формирования санктуариум, маем цудоўны образ в семинарии Маці Божай Суцяшэння, так называется. То есть она весь час была присутная. Тому, мне здаецца, вот гэта парушэнне от юнацких годов, думаю, оно весь час трывае. Першая, кажу, справа супольнасць, то есть, что я не сам, мяне ніхто ніколі не кіне. Гэта энергетика спаткання супольнасці мае пераносіцца таксама на іншых. То есть спатыкаемся з Езусам Христом, і гэтая сіла, энергія спаткання мае перадавацца далей. То есть вот два такія элементы, думаю, што важкія, которые пераважылі для мяне асабіста. Ну, я магу падзяліцца сваім асабістым досведам, калі пашчасціла быць на вечных шлюбах у вас там, то, слухайце, сапраўды, калі убачыла вашу гаспадарку, якую там маеце, і гэтых клерыкаў, якія працуюць на гэтым усім. Ну, гэта сапраўды захапляе. Мне здаецца, што гэта таксама падчас фармацыі таксама вучыць такой блізасці з людзьмі. Не то, што мы такія ўсе адукаваныя з белымі ручкамі, а таксама тое, што праз працу таксама дахуеце. Ну так, вот напэўна, праца вучыць прастоты, такой покоры, але в тым значэнні быць простым. То есть сапраўды, што я пазнаю, што я спацею, што я маю нейкі мазалі на руках, так што я блізкі да зямлі, да людзей, але таксама і да Пана Бога праз гэта, не такім чынам. Так. Ну, як у эфіры, то тады, можа, час на рэкламу. Можа, айцец, хаціце запрасіць на якія-небудзь спатканні для юнакоў, калі хтосьці
захапляецца гэтай постаццю менавіта Мгм. вашай кангрэгацыі. Ну, я захвочваю, конечно, у нас ёсць наш сайт Oblate.by, дзе там яшчэ больш гісторыя самой Яўгена Дэмазіну. Ёсць напісаная распавед. Ёсць таксама там кантактныя і тэлефоны, і мэйл, і Фэсбук, і ВКонтакце, і Інстаграм, дзе толькі можна. Ёсць отец Павел тут на месцы в Мінску, да чаго захвочу таксама спатыкацца з ім, ён тут паўсюль как бы пробуе быць на маладзёвых спатканнях, таму его можна лёгка заўважыць, адрознівацца па крыжы менавіта, так. Ну і таксама і там Шуміліна, у нас ёсць вялікі дом, комплекс, сестра можа свайго вопыту сказаць, што там Найлепшае месца. што вельмі добра там ёсць так, ёсць дзе і адпачыць, але таксама і духоўна, і пабыць самому з сабою, і памаліцца, і таксама пабыць у супольнасці аблатавання, то есть разам памаліцца, разам папрацаваць, бо ёсць трохі зямлі там, кусок, таму трэба там таксама это ўсё мы, ну, сваімі рукамі гэта ўсё абслугоўваем. Так што так, запрашаю, конечно. Як бачым, што айце аблаты блізка не толькі у такім жыцці, але таксама у сацыяльных сетках таксама блізка. Ну дзе так, людзі, трэба, там не, яйцы. так. Это ёсць адна з частак евангелізацыі. Быць там, дзе людзі, дакладна, быць там, дзе людзі. Вельмі дзякую вам за размову, за тое, што падзяліліся гісторыяй вашай кангрэгацыі і увогуле ну сапраўды вельмі прыгожым сведчаннем жыцця і таксама ну жадаем больш пакліканяў, каб разрасліся, вярнуліся, каб таксама на Беларусі вас было больш і больш. Дзякую вялікі. Пахвалёны Езус Христос. Навекі вечныя. Амен. Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства